Экскурсія па Мінску. Штодзённае жыццё напаўняецца асаблівым сэнсам, калі не проста ходзіш па вуліцах, а ведаеш, чым імем яны названыя, можаш расказаць гісторыю будынкаў. Вось славутыя вароты горада. Яны сустракаюць гасцей, якія прыехалі ў Мінск па чыгунцы. Сам чыгуначны вакзал нібы горад у горадзе. Тут размешчаны утульныя залы чакання, кавярні, крамы, пляцоўкі для гульняў дзяцей. Сэрцам Мінска можна назваць Кастрычніцкую плошчу, на якой праводзяцца народныя гулянні, кірмашы, святы. Тут знаходзіцца Палац Рэспублікі, найбуйнейшы культурны цэнтр сталіцы. На Кастрычніцкай плошчы устаноўлены знак «Нулявы кіламетр», ад якога вымяраецца адлегласць да іншых гарадоў нашай краіны і сталіц замежных дзяржаў. А вось плошча Свабоды, і на ёй прыгожы белы будынак з гадзіннікам. Гэта Мінская ратуша. Яе гісторыя сягае ў даўнія часы, калі ў 1499 годзе Мінск атрымаў магдэбургскае права. Гэта значыць, што за горадам прызнавалася права на самастойнасць. Будынак ратушы, які мы бачым сёння, закладзены 13 верасня 2002 года. Ён зноў сведчыць пра жаданне і здольнасць мінчан самім будаваць сваё жыццё. Адзін з найлюбімых куточкаў мінчан і гасцей сталіцы – Траецкае прадмесце. Тут зрабілі турыстычны цэнтр, аднавіўшы старажытнае аблічча горада. У Траецкім прадмесці знаходзіцца музей Максіма Богдановича, музей гісторыі беларускай літаратуры, дом прыроды. Астравок жа пасярод Свіслачы, на які вядзе масток, называецца востравам мужнасці і смутку, а людзі называюць яго востравам слёз. Тут стаіць помнік сынам айчыны, што загінулі за яе межамі. Ён прысвечаны беларускім воінам-інтэрнацыяналістам. Шмат у Мінску чароўных мясцін, якія ахвотна дзеляцца сваімі таямніцамі з дапытлівымі і цікаўнымі людзьмі. Гэта і чырвоны касцёл, і Петрапаўлаўская царква, і Залатая горка, і дом Ваньковічаў, і прысады Лошадскага парку. Назвы гучаць як песні. І кожная з гэтых мясцін, пабудоў, знакавая для Мінска. Яшчэ адна візітоўка. Будынак Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Сапраўднае каралеўства, у якім валадараць кнігі, веды. Юнае пакаленне мінчан з задавальненнем падтрымлівае здаровы лад жыцця. Галоўнае спартыўнае збудаванне сталіцы – комплекс Мінск-арэна. Працуюць у сталіцы лядовы палац, футбольны манеж, палац тэніса, комплексы Чыжоўка-арэна, фрыстайл і іншыя сучасныя пляцоўкі. Яны адкрыты не толькі для мінчан, у іх праходзяць і важныя міжнародныя спаборніцтвы. Бачыш, дарагі дружа, колькі цікавага змяшчае кароткае слова «сталіца». Папаўняць свае веды можна дзень пры дні, калі ты імкнешся даведацца пра галоўны горад нашай краіны як мага больш. Спадзяёмся, ты сам ці разам з дарослымі, настаўнікамі, бацькамі прачытаеш пра Мінск шмат цікавага, абавязкова пабываеш на экскурсіях. І, канешне ж, вырасцеш грамадзянінам, які будзе шанаваць усё, створанае працай продкаў, памножыш багацце краіны.